Дзякуючы дзяржаўнай падтрымцы сёлета ўбачылі свет першыя 5 кніг факсімільных выданняў Францыска Скарыны. Усяго будзе выдадзена 20 тамоў, якія паступяць у кожную бібліятэку і навучальную установу нашай краіны. А сёння ў абласным цэнтры адбылася першая прэзентацыя унікальнага выдання. Кнігі Францыска Скарыны ніколі не друкаваліся. У 2017 годзе наша краіна будзе адзначаць 500годдзя ўсходнеславянскага пісьменства. Адмыслова да юбілейнай даты ў рэспубліцы пачаў рэалізоўвацца праект па выданні факсімільных выданняў першадрукаў беларускага асветніка. Першыя 5 тамоў ужо прэзентуюцца. Цяпер факсімільнае выданне змогуць пагартаць і чытачы гродзенскіх бібліятэк. Плануецца, што унікальнае выданне з'явіцца ў кожнай бібліятэцы вобласці, а таксама ў навучальных установах. Да 2017 года з друку выйдуць усе 20 тамоў кнігі агульным тыражом 1000 адзінак. Як падкрэсліваюць спецыялісты, друк такіх кніг – унікальная з'ява для нашай краіны.